За апошнія паўгода я кардынальна змяніла сваё жыццё. І зараз адчуваю, што жыву яго лепшую версію. Вітаначкі, мяне зваць Воля, я вучуся быць шчаслівай і радая прызнацца, апошнія некалькі месяцаў у мяне гэта сапраўды атрымліваецца. Сёння я хачу падзяліцца з вамі тым, што мне дапамагло на гэтым шляху. Адразу адзначу, што гэтае відэа не пра тое, як трэба жыць. Гэта не інструкцыя і не парады, а выключна мой асабісты досвед. Ён можа быць вам карысным, але гэта недакладна. Зафіксавалі. Момант, калі ўсё пайшло не так, надышоў на пачатку гэтага года. Я некалькі месяцаў не магла знайсці працу. Стала маніторыла LinkedIn, адклікалася на 20-30 вакансій у дзень. Часам даходзіла да фінальных інтэрв'ю, але штораз атрымлівала стандартныя адказы на кшталт: вы класныя, у вас офігенныя скілы, але мы вырашылі працягнуць з іншымі кандыдатамі. І такое можна вытрымаць пэўны час, але я ўжо была знясілена. Лісты з адмовамі як спам прыходзілі кожны дзень. І праз гэта здавалася, што мая адукацыя, працоўны досвед, таленты, узнагароды, нішто з гэтага не мае вагі і сэнсу. Мой мозг маляваў страшныя карцінкі, як я паміраю галоднай смерцю недзе на вуліцы на лавачцы, і мяне прысыпае снегам. Моцу не хапала ні на прыгатаўленне ежы, ні на тое, каб прыняць душ, ні нават пачысціць зубы. Адзіная матывацыя схадзіць у краму была набыць пачак цыгарэт і вадкасць для вейпа. Апроч гэтага, у мяне пачаліся сур'ёзныя праблемы са сном, бо я не магла спаць больш чым 3-4 гадзіны запар. Прачыналася ноччу, засынала днём і агулам кепска разумела, які сёння дзень. І аднойчы, калі я вырашыла схадзіць у Макдональдс па бульбу, я злавіла сябе на думцы, што не памятаю, як я апынулася на вуліцы. Вось я ляжала ў ложку, а вось я ўжо ў цэнтры горада. Тады я вельмі спалохалася. Я азіралася па баках і не разумела, дзе я, што адбываецца, сон гэта ці рэальнасць. Напэўна, самае лепшае, што я магла зрабіць на той момант, гэта звярнуцца па дапамогу. Я пачала запісваць галасавыя паведамленні сваёй сястры. Плакала, апісвала, што бачу, што адчуваю. І паступова гэта мяне вяртала ў рэальнасць. Калі яна прачнулася, яна адразу патэлефанавала мне і спрабавала супакоіць. Паабяцала, што прыляціць на бліжэйшых выходных. Больш за тое, яна аплаціла мне онлайн-сесію з псіхолагам. І гэта было вельмі важна, бо падтрымка блізкіх бясцэнна. Аднак прафесійная дапамога часам проста неабходна. Ужо пасля першай сустрэчы з псіхолагам мне стала значна лягчэй. А праз тыдзень я патрапіла да псіхіятра, якая патлумачыла мне, што са мной адбываецца, і дала некаторыя парады. Маці дапамагла мне знайсці псіхалагічную дапамогу для беларусаў у Літве. І з улікам таго, што я плачу падаткі, я магла разлічваць на 10 сеансаў псіхатэрапіі бясплатна. Так, першую сесію давялося чакаць прыкладна месяц, але яно таго было варта. Бо за ўвесь мой досвед тэрапіі гэтая тэрапеўтка апынулася проста найлепшай, і яна мне неверагодна дапамагла. Акрамя таго, яна прызначыла мне антыдэпрэсанты. Шчыра скажу, на пачатку я баялася, што яны зробяць толькі горш, бо калі я іх толькі пачала прымаць, я літаральна спала круглыя суткі. Я скардзілася, што у мяне няма столькі часу адпачываць і мне варта шукаць працу. Але псіхатэрапеўтка растлумачыла мне, што тое, што я не працую апошнія 4 месяцы, не азначае, што я гэтыя 4 месяцы адпачывала. Усе мае рэсурсы сыходзілі на прагляд вакансій і самакатаванне. А зараз варта ад сябе проста адчапіцца і даць арганізму тое, што ён патрабуе. У любым выпадку, у такім стане я наўрад ці змагла бы нармальна працаваць, таму я прыслухалася і проста увесь наступны месяц спала. Я прачыналася толькі, каб схадзіць у туалет, перакусіць і зноў ішла спаць. Мушу прызнаць, гэта сапраўды дапамагло. Пасля таго, як я пачала высыпацца, я стала адчуваць сябе значна лепей. Тым не меней, я ўсё ж такі баялася, што праблемы са сном могуць вярнуцца. Таму я пачала выконваць гігіену сну. Я клалася спаць і прачыналася ў адзін і той жа час, піла травяныя гарбаткі, не карысталася тэлефонам перад сном і спала ў поўнай цемры. Некаторыя спецыялісты яшчэ раюць спаць у поўнай цішыні, але мне значна легчэй засыпаць пад фонавыя гукі. Навуковыя лекцыі, падкасты ці проста музыка для сна з YouTube. Апроч іншага, я ўзяла сабе за правіла выходзіць на шпацыр у светлы час сутак хаця б раз за дзень. Каб вылазіць са сваіх дэпрэсулек, мне было важна сетчаткай вока лавіць сонечнае святло.
Плюс рытмічныя дзеянні, такія як шпацыр, дапамагаюць панізіць трывогу. Часам мне даводзілася прымушаць сябе падняцца з ложку. Але калі было зусім цяжка, я прыдумала для сябе лайфхак. Трэба моцна ныць. А яшчэ лепей запісваць кружочкі сяброўцы і распавядаць пра тое, як нічога не хочацца рабіць. А пакуль ныеш, апранаешся, абуваешся і выходзіш на вуліцу. Ёбаная прогулка, на здоровье, надо ходить. Працую кожны раз. І яшчэ моя псіхатэрапеўтка падзялілася са мной вельмі цікавай думкай. Важна не проста задавальняць свае патрэбы, але і даводзіць дзеянні да канца. Напрыклад, ты паспала, патрэба ўсне задаволена. А каб завяршыць гэтае дзеянне, трэба заслаць ложак. Ці вось ты паела, голад прайшоў. А каб завяршыць гэтае дзеянне, варта памыць посуд. Мне гэтае правіла вельмі спадабалася, і я карыстаюся ім да гэтага часу. Кватэра ў мяне стала значна чысцей, а сама я стала больш арганізаванай і сабранай. Наступным крокам для мяне стала больш кантактаваць з блізкімі сябрамі. Калі я перажывала дэпрэсіўны эпізод, то я наўмысна пазбягала кантактаў і сустрэч. Мне не хацелася грузіць людзей сваімі праблемамі. Мне не хацелася адчуваць жаль у свой бок. І здавалася, што калі я распавяду блізкім пра тое, як мне кепска, ім таксама стане кепска. Але праўда ў тым, што замоўчванне заўсёды робіць сітуацыю горш. Больш за тое, вельмі часта проста прамаўляючы праблему, ты знаходзіш рашэнне гэтай праблемы. Я вельмі люблю параўноўваць гэта з паслугай п'яны кіроўца. Як не варта сядаць п'яным за руль, так і не варта варыцца ў сваіх думках сам-насам. Размаўляй, дзяліся, ный, смейся. Чалавеку патрэбны чалавек. І не забывай добра бавіць час з сябрамі, бо радасць дадае жыццю сэнс. Дарэчы, гэтая дэпрэсіўная самаізаляцыя дапамагла мне адсартыраваць сваё асяроддзе. Зараз я пазбягаю кантактаў з таксічнымі і ненадзейнымі людзьмі і не страчаю свой час і свае рэсурсы не на тых людзей. Наступнае, што я зрабіла для паляпшэння свайго жыцця, адмовілася ад нікаціну і алкаголю. Аднойчы я ішла набываць вадкасць для вейпа і убачыла, што кошт падвоіўся праз нейкія там законы. Гэта мяне вельмі абурыла. Але як сапраўдны наркаман я ўсё адно заплаціла. Потым я падлічыла, а колькі грошай на гэта ўсё сыходзіць? Жыжа для вейпа 10 еўра на 4 дні, пачак цыгарэт 5-6 еўра на 2 дні. І калі ў цябе абмежаваныя грошы, то напэўна, лепей іх страціць на ежу, а не на шкодныя звычкі. Так я спачатку адмовілася ад цыгарэт, а з цягам часу выкінула свой вейп. Далося гэта вельмі складана, бо я паліла 10 гадоў. Але паступова ўсё атрымалася. І вось ужо як паўгады я не ўжываю нікацін увогуле. Што тычыцца алкаголю, з ім у мяне праблем няма. І часам я магу дазволіць сабе нейкі смачны коктейль ці бутэлечку піва, але толькі калі мне сапраўды гэтага хочацца і не больш адной порцыі за вечар. Па-першае, калі я выпіваю, мне хочацца паліць. А паліць мне нельга, у мяне залежнасць. Па-другое, я заўважыла, што, на жаль, часам алкаголь дзейнічае на мяне як дэпрэсант. Першыя 30 хвілін весела, а пасля ў галаву лезуць непатрэбныя думкі. Таму цяпер я вяду цвярозны лад жыцця і мне гэта падабаецца. Зразумела, што адмова ад палення зэканоміла мне немала грошай. Але гэтага ўсё адно было недастаткова. Таму наступным крокам стала аптымізацыя расходаў. Я была вымушана прызнаць, што ужо не цягну аплату кватэры самастойна. Больш за тое, у той перыяд праблемы з пошукам працы былі не толькі ў мяне. Аднойчы мы размаўлялі з маёй былой калегай, і яна распавяла, што яна ў вельмі падобнай сітуацыі, як і я. У выніку яна прапанавала мне з'ехацца. Спачатку я думала, што яна пераедзе да мяне ў сталіцу, але ў выніку высветлілася, што ў яе мястэчку арэнда і камуналка значна танней. І вось ужо некалькі месяцаў я жыву амаль у вёсцы, і ні кропелькі аб гэтым не шкадую. Зараз я дзелю арэнду з суседкай, і расходы на жыллё скараціліся ў мяне прыкладна ў 3 разы. Плюс тут няма кавярняў і дастаўкі ежы, таму я часцей гатую сама. Агулам адсюль да Вільні ехаць прыкладна 20-30 хвілін, таму ўсё адно я магу час ад часу выбірацца і смачна паесці ў рэстаранчыку. Проста зараз такія вылазкі адбываюцца значна радзей, і ў гэтым ёсць свой плюс. Эканомія – гэта, вядома, добра, але для паўнавартаснага жыцця гэтага недастаткова. Шчыра скажу, цяпер я не шукаю працу. Думаю, на гэта вельмі моцна паўплываў мой нядаўні досвед, калі я адчайна хадзіла з сумоўя да сумоўя
і не атрымала ніякіх добрых вынікаў. Але, каб не застацца без грошай, я часам беру невялікія падпрацоўкі. Паколькі мае выдаткі значна знізіліся, я магу дазволіць сябе непоўную працоўную занятасць і абіраць толькі тыя праекты, якія не высмоктваюць з мяне ўсе рэсурсы. Часам гэта фрыланс па дызайну ці монтажу, часам смены за барнай стойкай. Так, зараз я жыву досыць сціпла, але ні разу не кепска. Я была па абодва бакі і магу з упэўненасцю сказаць, што асабіста для мяне здаровая кукуха значна важней і даражэй, чым высокія заробкі. Цяпер, калі ў мяне з'явілася больш часу і сіл, я зразумела, што нарэшце магу заняцца сваім здароўем. Акрамя шпацыраў, я пачала рабіць зарадку і займацца спортам на свежым паветры. Спраўна скажу, пакуль што я гэта раблю далёка не кожны дзень, але крок за крокам я рухаюся ў гэтым накірунку. І з улікам таго, што я плачу падаткі, я вырашыла часцей карыстацца тым, за што плачу. Рэгулярна здаю аналізы, па ўсіх пытаннях іду да лекараў. Зараз я нават праходжу імунатэрапію, бо з дзяцінства я пакутую ад моцнай алергіі на жывёл. Магчыма, праз некалькі гадоў я змагу ажыццявіць мару свайго дзяцінства і завесці сабаку. І, напэўна, самы важны крок, які я зрабіла, гэта навучыцца клапаціцца пра сябе і ставіць свае патрэбы на першае месца. Раней я шмат разоў выгарала. Я працавала на знос, дапамагала ўсім запар. Мне здавалася, што калі ўсе будуць падтрымліваць адзін аднаго, то будзе больш шчаслівых людзей і свет стане лепей. Але з часам я зразумела, што ёсць толькі адзін гарантаваны спосаб зрабіць хоць бы аднаго чалавека шчаслівым. Пачаць з сябе. Калі кожны з нас сапраўды будзе прыслухоўвацца да сваіх жаданняў, адмаўляцца ад таго, што не адпавядае яго каштоўнасцям і рабіць тое, што прыносіць сапраўдную радасць, толькі тады сапраўды свет стане лепей. Калі вы даглядзелі да гэтага моманту, то, напэўна, вам спадабалася гэтае відэа. Не забудзьце націснуць падабайку і падпісацца на канал. А яшчэ, пакуль вас не вельмі шмат, у мяне ёсць магчымасць адказваць на кожны каментар, таму дзеліцеся лайфхакамі, якія палепшылі ваше жыццё. Ці проста напішыце, што я класная, мне будзе прыемна. Будьце шчаслівыя і да сустрэчы.